У цэнтры старога кантыненту, на ўсходняй мяжы Польшчы і заходняй Беларусі, б'ецца сэрца пракаветнай пушчы, безупынна ўжо колькі тысяч гадоў. Адзінае, што захавалася ад першабытных лясоў, якія некалі густа пакрывалі еўрапейскія нізіны. Біясферны запаведнік і спадчына чалавецтва Белавежская пушча. У сэрцы пракаветнай пушчы. Прадстаўляюць Бажэна і Ян Валенцікі. Мы паказалі вялікі пушчанскі дом, поўны тысячаў мікраасяроддзяў, а потым расліны, што бяруць удзел у бясконцых бегах. Але расліны – гэта толькі частка складанай гульні за жыццё пушчы. Яны – аснова існавання лясных звяроў, асабліва траваедных. Трэцяя частка – гіганты і карлікі. Дзе шукаць душу Белавежскай пушчы, калі не сярод яе найбольшых чатырохногіх насельнікаў? Кожная сустрэча з імі такая багатая эмоцыямі, нібы мы бачым іх упершыню. Няцяжка зразумець, чаму Міцкевіч сказаў пра іх «імператары пушчаў». Зубры для Бажэны і Яна увасабленне пушчанскай душы. Біёлаг сказаў бы, што яны частка выдатна арганізаванага, зладжанага, вялікага арганізму пушчы. Яны толькі часцінка, лучак у ланцугу няспыннага цыклу жыцця лесу. З аднаго боку ад іх залежыць лёс розных арганізмаў. З іншага, яны самы залежныя, асабліва ад раслінаў, якімі кормяцца. Толькі ўзімку мы можам падысці так блізка. Улетку яны б уцяклі. Зрэшты, спатканне з кароваю, што апякуецца цяляткам, ці з самотным быком у час гону, магло б скончыцца для нас уцёкамі. Гэта мы няпрошаныя госці ў іх доме, а не наадварот.
Улетку зубры жывуць у малых групах, а на зіму збіраюцца ў большыя статкі. У залежнасці ад полу, веку і кандыцыі яны займаюць у іх вызначаныя пазіцыі. Найстарэйшая і найбольш дасведчаная зубрыха зазвычай становіцца на чале статку. Чуйная, яна першая заўважае небяспеку. Менавіта яна дае знак на ўцёкі. Ужо некалькі тысячагоддзяў гадавы рытм пракаветнай пушчы вымярае рытм жыцця зуброў. Кантакт з маці доўжыцца ладны час. Каровы вельмі дбаюць пра сваіх цялят і ахоўваюць іх ад чужынцаў. У лясным гушчары лёгка ўнікнуць пераследніка. Праўду кажучы, апроч людзей, у магутных зуброў амаль няма ворагаў. Штодзённы рытуал качання і абцірання спрыяе ўтрыманню гігіены густой шэрсці. Куду зуброў жытло для розных паразітаў. Выпуклы хрыбет не дазваляе зрабіць поўны абарот, а таму кожны бок трэба чысціць паасобку. У жніўні і верасні, у час гону, быкі адмаўляюцца ад самотнасці і суправаджаюць зубрыхаў. Неспакойныя паводзіны імпульсіўнага з натуры быка стымулюе цечка каровы. Як і ў большасці відаў, сярод зуброў найдужэйшы самец мае шансы перадаць патомству найлепшыя рысы. Інстынкт не дазваляе ігнараваць праціўніка.
Штодня зубры перапыняюць жыраванне на с'есты. Гэты адпачынак толькі здаецца лянівым. Зубры ўвесь час перажоўваюць з'едзены раней корм. Такі бесклапотны адпачынак могуць сабе дазволіць толькі вялікія зубры. Поўню вегетацыі вызначае дастатак ежы, а ў зуброў надта добры апетыт. Здаецца, што скубуць яны ўсё агулам, без разбору. Насамрэч старанна выбіраюць. Іх меню складаецца з 328 відаў раслінаў і 6 відаў грыбоў, але па адмысловыя прысмакі яны ходзяць у вылучных выпадках. Большая частка корму складаецца з травы і зёлак. Апроч зуброў да групы вялікіх траваедных пушчы належыць некалькі меншых відаў. Дзік – найлепшы прыклад таго, наколькі прырода шырэйшая за класіфікацыяй чалавека. Ён харчуецца падземнымі часткамі раслінаў, насеннем дрэў і пладамі, але любіць таксама вусякоў і іх лічынкі, грызуноў, птушанят, ды мерцвячынаю не пагрэбуе. Ласі і алені, як і зубры, жуйныя жывёлы. Асабліва алені, якіх шмат у Белавежскай пушчы. Яны ядуць шмат раслінаў, паспяхова стрымліваючы іх развіццё. Калі зубры і імператары Белавежскай пушчы, дык толькі як найбольшыя жывёлы Еўропы, а не як траваеды. У пушчы жывуць і іншыя траваеды, можа і малыя, але важнейшыя, бо шматлікія. Гэта грызуны. Найбольшых з іх акурат у белавежскіх лясах не надта шмат. Яны насяляюць лясныя рэкі і абалоні, як прыкладам гэтае. Гэты канал – іх твор. Па ім можна сплавіць з берага дрэва для будовы хаткі і, наадварот, бяспечна даплыць да яе. Гэтым найбольшым з грызуноў пушчы для жыравання трэба 3 рэчы – адпаведная расліннасць, спакой і цемра ночы. Найбольшыя разцы пушчы, зубы баброў, пазбываюць жыцця шмат дрэў. Бабры не ядуць дрэў, толькі лісце і мяккую кару, а не дзервянелую частку. Бабёр зрэзаў асіну, каб паласавацца карою далікатных і мяккіх галінак. Так ён жыруе, калі няма лісця.
Улетку сочная зеляніна, зёлкі, травы і вадзяная расліннасць складаюць бабровую дыету. У дробных грызуноў ненасытны апетыт. Малое цела хутка траціць цяпло, таму патрэбны безупынны прыток энергіі. І каб яе атрымаць, яны мусяць есці вялікія колькасці нізкакаларыйнага расліннага корму. Свет такі вялікі і смачны, але трэба спяшацца. Ноч, што ахоўвае ад небяспекі, надта кароткая. Часам птушыныя яйкі смачнейшыя за плады ці арэхі. Лясная соня, як іншыя грызуны ці дзік, есць таксама жывёльную ежу. Так, насуперак агульнаму перакананню, грызуны траваедныя не на 100%. Але грызуны, якраз як траваеды, моцна ўплываюць на Белавежскую пушчу. Асабліва ў насенныя гады пасля ўраджаю насення дрэў іх колькасць значна ўзрастае. Тут доказ. Рудыя палёўкі разам з ляснымі мышамі найбольш пашыраныя грызуны ў пушчы. Яны надзвычай плодныя. Гэтая самка сёлета выхоўвае ўжо другі выплат. І, пэўна, будзе мець яшчэ 1 ці 2. Малых зазвычай 5. 4 прыплоды па 5 мышанятаў – гэта 20 галодных страўнікаў. 20 палёвак, якія праз 2 месяцы самі будуць здольныя да размнажэння, калі выжывуць. Прынамсі, 70% маладых палёвак заплацяць пушчы даніну і неўзабаве стануць ахвярамі драпежных жывёл і птушак. Калі вялізныя зубры не галоўныя траваеды Белавежскай пушчы, дык пэўна, што грызуны. Ані блізка. Найбольшую колькасць раслінных тканак з'ядаюць сапраўдныя карлікі, вусякі. Гэта сапраўды шматмільярдная лавіна мініяцюрных страўнікаў. Няма такіх частак раслінаў, якія вусякі не маглі б з'есці. Клубні, карэнні, цыбуліны, плады, насенне, споры, пылок, сокі, кара, драўніна, сцябліны і, перадусім, лісце – гэта невычэрпныя запасы ежы. Іх не спыняюць ні цвёрдасць тканак ці таўшчыня кары, ні даўкасць дубільнікаў, ні нават яд атруты. Як машыны да спажывання ежы, яны няспынна ядуць. У такім разе, ці не пагражаюць вусякі зялёным тканкам? Пэўна ж не. Жыццё пушчы – гэта безупыннае змаганне дзвюх супраціўных сілаў – генератыўнай энергіі відаў і згуртаваных сілаў іх знішчэння. У дзейнасці траваедных вусякоў ёсць сэнс. Яны з'ядаюць лішкі расліннай прадукцыі, а потым самы становяцца кормам для драпежнікаў.
Сярод 8,5 тысяч відаў вусякоў, што жывуць у Белавежскай пушчы, частка гэта траваедныя віды, якія часцей сустракаюцца ў сібірскай тайзе, чым у цэнтральнай Еўропе. Відаць, вільготны і халодны клімат гэтай пушчы цалкам адпавядае іх патрэбам. W zupełności odpowiada ich wymaganiom. Гэта вусень амурскага бражніка, вельмі рэдкага матыля, які паходзіць з паўночнай Еўропы і Азіі. У пушчы ён жывіцца лісцем асіны, як і ў тайзе. Увесну ён будзе дарослым матылём, а цяпер шукае адпаведнага схову для пераўтварэння. Гэтага хрушча цяжка ўбачыць сапраўдны унікум. Спадчына першабытных хвойных лясоў, Эводынус бореаліс. Яго сапраўдная айчына сібірская тайга. У Белавежскай пушчы гэтыя вельмі рэдкія жукі жывуць у хвойных або мяшаных барах, бо ў натуральных яловых вываратнях жыруюць іх лічынкі. Але ўвесну яны вандруюць у больш урадлівыя лясы. Іх вабіць пылок кураслепу. Тут жукі Эводынус бореаліс маюць яго даволі. Чакай. Адсунь. Здаецца, што расліна дае рады перахітрыць вусяка. Складаная будова кветак гэтых ятрышнікаў дазваляе толькі нешматлікім трапіць у сярэдзіну. Гэта буры вусач, ён жывіцца пылком або нектарам. Ягоныя форма і памер дакладна пасуюць да гэтых дробных кветак. Ятрышнік зваблівае іх пахам. Гэты вусач ужо злізвае нектар. Не ведаючы свае ролі, жук націскае галавою і пярэдняй грудзінай на пыльнік. Менавіта цяпер да ягонага панцыра прыклейваюцца мініяцюрныя стрыжні з сумессю пылка на канцах. Podstawki ze zlepkami pyłku na końcach. Спачатку гэтая важная пасылка тырчыць перпендыкулярна, пазней нахіляецца ўперад. Таму, калі вусач наведае іншую кветку, пылок трапіць дакладна на рыльца песціка і апыліць яе. Звязак між расліною і вусяком базуецца на практычным, нават купецкім прынцыпе. Я даю табе, каб і ты мне даў. За апыленне вусякі бяруць вельмі каштоўныя пылок і нектар. З пылком не зраўнаць аніводзін з іншых раслінных вырабаў. Вугляводы, бялкі, тлушчы, вітаміны і мінералы робяць з яго страву найлепшых энергетычных вартасцяў. Нектар таксама высокакаларыйны прадукт.
У параўнанні з кветкавым пылком грыбныя споры вельмі сціплы ласунак. Шматлікія вусякі спажываюць і іншыя віды корму, становячыся паразітамі і драпежнікамі. Ці могуць дробныя паразіты пушчы, прыкладам камары, быць большымі драпежнікамі, чым рысі або ваўкі? Пра гэта ў наступнай частцы.